Быть белорусом – это такой частный случай свободы слова. И белорус может быть человеком, иметь правы, и человек может быть белорусом, иметь правы. Кто его знает, что будет через 100 лет. Беларусы склаліся ўвогуле на сёння як нацыя? Это добрае такое правакацыйнае пытанне, бо ёсць на яго два адказу: альбо беларусаў няма, альбо беларусы ёсць. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, у якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, вымаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучая гэтай праграмы Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, а наш сённяшні госць – грамадскі актывіст, валанцёр, заснавальнік гуманітарнага маршрута «Беларусь-АТО» Андрей Стрыжак. Добрый день, Андрей. Добрый день. Яшчэ праваабаронца, прафсаюзны актывіст, такі чалавек і параход. Вітаю. Пароход. Пароход. Параход. Скажи мне, а вот пароходы, человеки, которые, яны як часто задумываются над такой темой, вот разразаючы фарватер Днепра, национальная идея, что гэта, трэба яно нам ці не, дай вось я, чалавек, пароход і валанцёрскі маршрут, падумаю пра гэта. Ну, в прынцыпе, як я аднойчы ўжо казаў на выступе па канферэнцыі па бяспецы, чалавек-параход на Дняпры, на Мухаўцы, на Свіслачы, ён прыблізна адно і тое ж самае думае. Ён думае пра тое, што Беларусь, яна як дзяржава, не мае вялікай розніцы паміж усходам і захадам. І межы нацыянальнай свядомасці альбо несвядомасці яны праходзяць у галовах людзей. І гэта больш залежыць ад таго, што чалавек чытаў у дзяцінстве, што чалавек глядзіць зараз па тэлебачанню, альбо якія сайты чытае. І таму, калі адказваць на пытанне самасвядомасці, то яно заўсёды, канешне, ляжыць у першую чаргу ўнутры чалавека. Таму, напрыклад, мне аднолькава складана з маёй самасвядомасцю беларуса і на ўсходзе, і на захадзе, бо нашае грамадства, яно мае крыху іншыя збольшага абрысы, якія не надта, скажем так, суадносяцца з нацыянальнай ідэяй. Добра, я па-іншаму сфармулюю сваё пытанне. Вось мы у адпаведнасці з класікам беларускай літаратуры тутэйшыя. Вот просто тутэйшыя, там, не беларусы, не рускія, там, не палякі, просто тутэйшыя, якім, у прынцыпе, беларус ты ці не беларус па барабане, таму што ты вот тутэйшы ў гэтай мясціне жывеш. Ўсё ж такі, нам тутэйшым, ну ці ім тутэйшым, мы-то, в прынцыпе, вызначыліся, самавызначыліся, гэта нацыянальная ідэя, яна вот трэба ці не? Вот калі яны ідуць буракі сажаць, там, ці бульбу убіраць, ці там вяселле гуляць. Ну, добрае пытанне, бо калі ставіцца, напрыклад, да нацыянальнай свядомасці як да інструмента, то зразумела, што не заўсёды трэба, там, калі ты капаеш бульбу, выкарыстоўваць малаток, альбо калі забіваеш цвікі, выкарыстоўваць там рыдлёўку. І зразумела, што чалавек не ўвесь час толькі і думае пра Беларусь, толькі думае, які ён беларус, ці ён тутэйшы. І гэтае пытанне паўстае перад чалавекам, калі яму трэба самаідэнтыфікавацца на тле іншых людзей, на тле іншых культур. І, напрыклад, той чалавек, якога ты апісала, які там садзіць бульбу, гуляе веселье, он такі просты чалавек. Я сутыкаўся вельмі з такой смешнай сітуацыяй, калі, напрыклад, беларусу, які ввогуле сябе там не надта ідэнтыфікуе, даволі моцна запатрабаваная ёсць гэтая беларускасць. Калі ён гандлюецца у Турцыі на рынку, і калі яму трэба штосьці сказаць свайму калегі, суседу, альбо там жонцы, ён пераходзіць на трасянку, і турак перастае яго разумець, з якім ён гандлюецца. Ён проста там спытаецца, там танна, ці там бярэм, ці там, ну, ведаеш, які-небудзь такой словечко. Бо турак рускую разумее. Бо турак разумее рускую, альбо там араб у Егіпце, а беларускую ўжо не. І вось тут як бы атрымліваецца, што калі казаць пра такіх простых людзей, пра якіх мы зараз гаворым, то яны сваю нацыянальную ідэнтычнасць, мову, напрыклад, яны выкарыстоўваюць вось у таких вельмі прыкладных сітуацыях. Калі трэба, напрыклад, там, я не ведаю, адрозніцца ад рускіх вельмі хутка, там, ось гэта рускія там пабіліся зноў у гатэлі, а я не рускі, я беларус, мы не б'емся. Ну і вось такія вось штукі яны звычайна выкарыстоўваюць. А вот Змитер представил тебя как громадского активиста.
Вот. И у меня тут сразу же вопрос. Вот есть права человека. А вот есть вот этот ореол гражданственности, да? И вот в Беларуси обязательно ли быть белорусом? Ведь можно же быть просто гражданином, можно же быть просто человеком, как он, и с правами, которые прописаны в Декларации о правах человека. А вот все, что связано с национальным, это что-то такое наносное. То есть, вот, допустим, 100 лет назад белорусы размовляли по-белорусски. Ну, скорее всего, это было много разных диалектов было, да? Кто-то из них там. И причем, скорее всего, они были многоязычными. То есть немножко и по-польски, немножко и по-литовски, и, может быть, даже слегка на идиш, да. Вот. А сейчас большей частью по-русски, да, и немножко по-английски. Кто его знает, что будет через 100 лет. Да, может быть, лет через 100 белорусы будут на китайском каком-нибудь болтать и хорошо на английском, а русского вообще не останется. Ну и, в общем, и все. А гражданственность, она останется. Вот права человека – это навсегда, это вечная штука. Да, и... В общем, можно ли сказать, что, в общем, гражданские ценности, права человека, вот, они выше, чем национальность? Добрае пытанне, дзякуй, Максім. Па-першае, што трэба сказаць, што правы чалавека на такая ж самая наносная канструкцыя, як і ўсё астатняе. Правы чалавека з'явіліся пасля другой сусветнай вайны і, па сутнасці, базуюцца, яны змацаваныя як фундаментам крывёй тых ахвяраў, якія былі забітыя і кроў якіх была пралітая падчас другой сусветнай. Ад 48-го году мы толькі разумеем, што такое правы чалавека як сам канцэпт. І таму, у прынцыпе, я вельмі ўсцешаны тым, што ты як публіцыст лічыш, што правы чалавека гэта навечна. Я таксама спадзяюся, што гэта так і будзе, і што чалавецтва, дзякуючы ім, не будзе больш пагружацца ў такую людабойскую бойню, як другая альбо першая сусветная войны. Але тут таксама трэба разумець, што і беларус можа быць чалавекам і мець правы, і чалавек можа быць беларусам і мець правы. Яны не ўзаемавыключальныя рэчы. Правы чалавека, яны універсальныя. Гэта значыць, што яны тычацца ўсіх, таму ты слушна заўважыў, што можна жыць у Беларусі, не быць беларусам і мець все тыя правы, якія мае звычайны чалавек, мае чалавек як асоба, як чалавечая істота. Але калі мы глядзім на тое, што такое быць беларусам сёння ў сучаснай Беларусі, то гэта вельмі часта перасякаецца з свабодай меркавання, свабодай выказвання думкі, са свабодай слова. Бо я, напрыклад, як беларус, які размаўляе па-беларуску, магу выклікаць пытанні ўжо толькі таму, што я карыстаюся мовай. І гэта ўжо выглядае як маніфест. Не ведаю, зараз можа не так, але там на пачатку нулявых, Зміцер добра памятае, як тады задавалі пытанне: ты па-беларуску чаму размаўляеш? Таму што ты выкладчык, альбо таму што ты апазіцыянер? З БНФ. З БНФ, так, какие-то з БНФ. Зараз ужо так, на шчасце, ўжо гэтага менш, ужо ёсць нейкія там і спартоўцы, якія па-беларуску размаўляюць, ёсць там нейкія рэкламныя акцыі, вось піва ў нас масава беларусізуецца, футбол беларусізуецца. Это ўжо не з'яўляецца такім маніфестам, але ўсё роўна часта у Беларусі быць беларусам гэта свабода меркавання. То есть быть белорусом – это такой частный случай свободы слова. Ну, калі ўжо вельмі звужаць, то гэта можа быць так, але не заўсёды. То есть и ты, в общем, если вы веришь в гражданские ценности, да, то универсальные, то вот и при этом живешь в Беларуси, ты обязательно будешь говорить на белорусском языке и поддерживать национальное белорусское возрождение, потому что это обязательно, потому что это касается прав человека. Да? Вот сейчас этого нельзя, и это нарушение прав человека. И если ты будешь это поддерживать, то это будет в пользу, прежде всего, прав человека. Да? То есть какая-то двойная игра какая-то получается. Збольшага атрымліваецца, што гэтыя канструкты, яны адзін у аднаго ўваходзяць. І не трэба казаць слова абавязкова ў дачыненні правоў чалавека. Да чалавека. Да дзяржавы так, дзяржава абавязаная, а чалавек мае права, ён можа скарыстацца ім, а можа не скарыстацца. І тут трэба таксама яшчэ разумець, што часта бывае так, што нацыянальныя супрацьпастаўляюць вось правам чалавека, бо ёсць такая думка, што нібыта правы чалавека больш адстойваюць левыя інтэрнацыяналісты, а нацыянальныя больш такія правыя кансерватыўныя колы. Часта так бывае, але не заўсёды.
І я асабіста за тое, каб гэтыя правы чалавека як канцэпт яны ўспрымаліся нормай для ўсіх гульцоў гэтага поля. Это першы момант, а другі момант, што нацыянальная самасвядомасць яна не заўсёды і нават больш скажу, яна не павінная быць заснаваная на шавінізме, на ксенафобіі і на ізаляцыі. Гэта магчымасці ведаць больш, гэта магчымасці ведаць розных людзей, і я, не гледзячы на тое, што, як зараз кажуць, у Еўропе мультыкультуралізм і ён у выпадке, я ўсё роўна спадзяюся, што будзе час, калі людзі не будуць настолькі ваяўніча адзін да аднаго ставіцца па адрозненнях. Як гэта бачна ў некаторых ужо еўрапейскіх краінах, калі абсалютна няма ніякай розніцы, які ў цябе колер скуры, галоўнае, каб ты быў добрым працаўніком, напрыклад. Ну, як прафсаюзнік кажу, гэта часта бывае. Неважна, які ў цябе пол, неважна нават, як ты выглядаеш. Ужо няма такога жорсткага дрэс-коду, калі ў цябе там татуіроўка выглядае на шэі дзесьці з-пад каўнерыка, то цябе ўжо не возьмуць куды-небудзь. Ужо зараз возьмуць. І гэтыя межы, яны паступова згладжваюцца, але кожны з тых людзей, які, напрыклад, прыехаў з іншай краіны, ён мае права на сваю ідэнтыфікацыю. Не павінны распыляцца ў гэтым плавільным котле, гэта атрымалася, напрыклад, у ЗША. Ёсць розныя магчымасці развіцця краінаў. Таму, напрыклад, тая ж самая Беларусь, на жаль, канешне, мы вельмі уразлівыя зараз з-за таго, што наша нацыянальная культура, яна пад пагрозай. Але я не думаю, вось вельмі слушна сказаў, што можа быць там хутка кітайцы, можа хутка яшчэ штосьці. Мы заўсёды будзем пад такой пагрозай, бо у нас 10 мільёнаў, ёсць краіны, якія маюць значна больш рэсурс на тую ж культуру, яны заўсёды будуць яе прасоўваць на нашай тэрыторыі. І таму важна, каб чалавек проста сам разумеў, навошта яму гэта трэба. А навошта гэта трэба, мы, в прынцыпе, тут і спрабуем знайсці адказ. Ось я, можа быць, паспрабую вас да такіх больш прыземленых матэрый вярнуць, калі пачытаць там тлумачэнне, што такое нацыянальная ідэя у Вікіпедыі, то там нам раскажуць, што нацыянальная ідэя, вот это такая ідэя, якая дапамагае нацыі знайсці яе месца ў сусвеце, там, ці там рухае нацыю там да нейкіх вяршыняў там касмічных і гэтак далей. Але у мяне тут першае, вот мы пачалі размову з тутэйшых, і вот тваё меркаванне ўвогуле, а беларусы склаліся ўвогуле на сёння як нацыя? Гэта добрае такое правакацыйнае пытанне, бо ёсць на яго два адказу: альбо беларусаў няма, альбо беларусы ёсць. Я калі кожны ранак падыходжу да люстэрка, я бачу сябе, і я бачу сябе як беларуса, таму на сваім асабістым узроўні я ўжо склаўся, і дзякую Богу. Але ў гэтым таксама можна бачыць такія хутарскія падыходы, што я беларус, а як там астатнія, гэта мне ўсё роўна. І тут пытанне, канешне, складанае, бо калі мы кажам пра дзяржаву, то, безумоўна, дзяржава мае нейкія там прыкметы, атрыбуты таго, што яна існуе. Наконт таго, ці існуе грамадства, больш складана, таму што, як ты кажаш, ёсць тутэйшыя, але ёсць нейкая інтэлігенцыя, якая там выразна прамаўляе, што яны беларусы. І тут мы падыходзім да пытання, хто ўвогуле будзе граць баль на гэтай сцэне. Пасіўная большасць ці пасіянарная меншасць. І калі мы кажам пра пасіянарную меншасць, то яна не горш і не лепш, чым у іншых краінах. Ёсць у нас свае і мастакі, і свае пісьменнікі, якія могуць быць культуртрэгерамі і прасоўваць гэтыя пытанні. Іншае пытанне, што калі дзяржава не надта сама зацікаўленая ў тым, каб ідэнтыфікавалі сябе яе грамадзян як беларусы, то гэта іншае пытанне. Але тут трэба працаваць за такой дзяржавай. Прыходзіць туды, рабіцца самім гэтай дзяржавай, прасоўваць гэтыя пытанні. Адпаведна, ўзнікае пытанне. Вот гэтая нацыянальная ідэя, калі яна ўсё ж такі патрэбная, яна, на твой погляд, вот з гэтай большасці павінна неяк на паверхню ўсплыць, ці яе павінна сфармуляваць гэта меншасць. І гэта меншасць таксама яна ж дзеліцца на пэўныя там нейкія там структурна, скажем так, і хто з іх павінен яе фармуляваць, там палітыкі, культурныя дзеячы, ці, можа быць, нейкія там сацыялагічныя цэнтры па загадзе адміністрацыі прэзідэнта. Я думаю, што гэта агульная справа усіх. Таму што калі мы кажам пра гэтую вось меншасць, якая павінна там быць культуртрэгерамі, то яны ўсё роўна дзесьці чэрпаюць сваё натхненне. Яны не могуць гэта ўсё з нейкага універсума ўзяць сабе нейкую выдуманую Беларусь і проста копіпастам ставіць ва ўсе галовы. Гэта не атрымаецца. Трэба грунтавацца на чымсьці, што ёсць. І ў гэтым ёсць праблема, бо частка нашай нацыянальна свядомай грамадскасці, яна падлучана да такога, так бы мовіць,
мовіць, эгрэгара Беларусі, якая існуе толькі ў іх уяўленні. Там краіна з чырвона-белымі сцягамі, у якой все выдатна размаўляюць па-беларуску, маюць сярэдні даход высокі, вышэйшую адукацыю, выкшталцоныя, якія могуць дэкламаваць Богдановича на памяць, ну, як бы такое. Гэта ёсць адзін такі полюс, а другі полюс гэта тая Беларусь, якая там мае нейкія свае традыцыі, у тым ліку і савецкія традыцыі, таму што, ну, як іх выдзяляць, як аддзяляць, калі там ужо ўсё пераблытанае. І жыве, напрыклад, у вёскі альбо ў райцэнтры, і адзінае, што іх яднае з гэтымі і тымі, то што яны аднолькава гэкаюць, цэкаюць і дзекаюць, у прынцыпе. Гэта такое самае генеральнае, бо гэкаюць, дзекаюць, чэкаюць, это ўсе беларусы. Ну, можа, не чэкаюць не ўсе, але ж цэкаюць і дзекаюць дакладна ўсе. Вось. І як яно сыдзецца вось гэтых і гэтых уяўлення? І што з гэтага, які сінтэз з гэтага атрымаецца, гэта ўжо такое пытанне адкрытае. Мы бачым гэта на сваіх вачах, што ёсць розныя праявы, ёсць акадэмічная такая Беларусь, скажем так, а ёсць простая Беларусь. Яны адна да адной ідуць, я так бачу гэта, бо элементы взаимопроникаются, и это вельми добрый процесс, на мой погляд. Я бы сейчас хотел уточнить вот отношение гражданских ценностей к национальным ценностям. Вот они друг другу противоречат, не противоречат, они скрываются друг за другом. Вот в качестве примера приведу следующее. Вот было национальное восстание в Польше. В нашей Польше, так ты маешь на увазі? Нет, я понял, это больная тема. Про Польшу... Ты про Костуся, про нашего, ты про Костаса Калинаускаса. Про Польшу забыли. Была большая дискуссия у Карла Каутского и Ленина. И по поводу того, должны ли коммунисты, марксисты, поддерживать национальное восстание. Значит, Каутский говорил, что нет. Потому что национальное восстание – это, в общем, восстание буржуазии. Буржуазия никак не собирается, она не имеет никакого отношения к пролетариату. Марксисты, они за пролетариат. А пролетарию его что империя будет угнетать, что его собственная белорусская национальная буржуазия будет угнетать, все равно. Да, то есть угнетатель был в российской косоворотке, потом будет угнетатель в белорусской вышиванке. Да. Тот говорил на русском языке, этот говорит на каком-то странном минском литературном наречии, которое не очень понимаю. Ну, в общем, в любом случае, у меня будет 14-часовой рабочий день, штрафы и, в общем, скотская жизнь. А Ленин говорил, что нет. И Сталин, кстати, после него тоже. Он говорил о том, что на самом деле классовой борьбы как таковой в чистом виде не существует. А классовая борьба, на самом деле, она в действии реальности, она принимает формы национальной борьбы. Ну, то есть, грубо говоря, когда ты видишь, что люди... какая-нибудь буржуазия восстает против империи, то пролетариат должен ее поддержать, марксисты ее должны поддержать, и на самом деле, в общем, национальная освободительная борьба, просто никто об этом не знает, мы, марксисты, знаем. На самом деле это классовая борьба, это марксистская борьба, и она правильная борьба. Вот. С этой точки зрения, вот твоя... не борьба, ну да, твой гражданский активизм. Вот он к национальной повестке как относится? Для тебя национальная повестка – это форма борьбы за гражданские ценности. Для тебя национальная повестка такой, ну, то есть такой случайный попутчик. Да, вот подвернулась, я им этим воспользовался для того, чтобы вот. Или они противоречат друг другу. То есть либо об этом часто говорят о том, что национальная повестка, она сильно противоречит гражданской. Да? То есть человек либо националист, либо за гражданские ценности. Вот как ты это разведешь? Но моя борьба, конечно, гучыць так добра, асабліва калі пачынаць прыкладаць на нямецкі, там еще что-нибудь. Я б хутчэй бы сказал, что мои дзеянні по прасоўванню грамадскай повесткі. Так, окей, добра. Каутскі, Энгельс, іншыя спадары, вот у чым розніца, напрыклад, паміж Каутскім, Ленінам і Сталіным, тым, што адныя тэарэтыкі каутскія, а Сталін і Ленін, яны практыкі. Зразумела, яны глядзелі з пункту гледжання практыкі. А з пункту гледжання практыкі марксісцкай практыкі, кожная рэвалюцыя ёсць шанец на тое, каб нешта змяніць і ўнесці сваю павестку. Мы памятаем, што была спачатку лютаўская рэвалюцыя, потым гэты пераварот у кастрычніку, і ясна, што там яны скарысталіся. А калі казаць пра грамадскую павестку і наколькі яна супрацьрэчыць нацыянальнай павестцы, часам, канешне, як я ўжо казаў у адказе на твоё папярэдняе пытанне, бывае так, што людзі рэальна паміж сабой б'юцца, таму што
што правы чалавека гэта нібыта нешта левае і інтэрнацыянальнае, вось, а нацыянальная павестка гэта такое правае і кансерватыўнае і тое, што трэба. На мой погляд, ёсць шмат прыкладаў, якія кажуць, што ёсць разныя варыянты, не заўсёды так. Напрыклад, весна 2017 года, калі ў нас былі гэтыя велізарныя пратэсты, першыню за шмат год выходзіла Беларусь не толькі ў Мінску, і ў Гомелі, там, і ў Віцебску, і ў Берасці. І калі, напрыклад, склалася сітуацыя, што трэба дапамагаць гэтым людзям, і мы з калегамі, з Лёшай Левончыкам і Юліяй Дарашкевіч запусцілі BuyHelp, кампанію па дапамозе ахвярам пратэсных гэтых, не ахвярам пратэсных, а ахвярам рэпрэсій за пратэсныя акцыі, то мы свядома звярталіся да людзей, якія асацыююць сябе з Беларусю. І адгукнуліся і беларусы ўнутры Беларусі, і беларусы па-за межамі. І вось гэта быў важны такі момант, што гэта салідарнасць беларусаў менавіта. Не проста людзей нейкіх грамадскіх актывістаў. Ну, зразумела, што былі і такія, хто там з Украіны, з Расіі, з Еўропы пераводзілі грошы, неяк дапамагалі гэтым сем'ям. Але такі для мяне вось выразны быў складнік галоўны, гэта тое, што гэта ўсе беларусы пачалі дапамагаць іншым беларусам, якіх шчыманулі. І вось яна грамадская актыўнасць, і вось яна беларускасць, якія адзін аднаму не супрацьлягаюць у гэтым пытанні. Гэта такі самы яскравы хіба што прыклад, бо ён мне вельмі блізкі, я з ім працаваў. Хорошо, вот еще вот пример. У Максима Горького есть такой, ну, это вывод из того, что сейчас сказал. У Максима Горького есть крылатое выражение «человек» — это звучит гордо. Да, и у Ляписа Трубецкого, в его новый, ну, Михалка уже, да, там, у него группа есть «Брута», и там есть целая песенка про человек, что-то гордость и все такое прочее. То есть вывод из того, что ты сказал. И если бы ты в тот момент, в 2017 году, обратился бы просто к людям, люди, помогите людям, это бы не сработало. Ты сказал «белорус, помоги белорусу», и это сработало, правильно? Спрацавала, дакладна спрацаваў зварот да дыяспоры. Вось гэта я табе магу на 100% сказаць. Ну, то есть там не было такого общечеловеческого, да? Посмотрите, люди. Там быў акцэнт на тое, што гэта ў Беларусі адбываецца, і быў заклік да беларуса, ну, і там не было сказано беларусу дапамажы. Там было сказано, што вось такая гісторыя адбываецца ў Беларусі. І беларусы, якія з'ехалі з Беларусі, якія, можа быць, нават па-руску размаўляюць, якія там зусім ужо асіміляваліся на месцы, яны прыгадалі, што тут іх карані, і тут адбываецца несправядлівасць з іх сваякамі. І дэкрэт гэты, ён вельмі такі таксама змацоўваючы нацыянальна тым, што ён усіх быў датычны. 450 000, гэта пахаронка, як мы кажам, гэты ліст шчасця прыйшоў амаль у кожную сям'ю. І гэта быў такі яднаючы момант. І яно вось так атрымалася, што нібыта тут эканоміка, тут ввогуле нейкая дыяспора, якая з'ехала, а ў выніку гэта ўсё зноў сканцэнтравалася на Беларусі. Я яшчэ раз хочу вярнуцца, вот мы ўсё ж таки... Ты прыйшоў, агучыў нам пакуль што нацыянальная ідэя не сфармуляваная. Фармуляваць яе мусяць як там, большасць, так і меншасць. Тыя, якія нацыянальна там свядомыя, і тыя, якія тутэйшыя. Скажам, там ці якім абыякава яны нават не тутэйшыя, невядома хто там, рускія са знакам якасці. Тым не менш, слова «нацыянальнае» прысутнічае тут. І ці не азначае гэта, што першым мы пачнем нейкую ідэю нават спрабаваць фармуляваць, мы павінны вось гэтае нацыянальнае, прыкметамі якога з'яўляюцца мова, гісторыя, культура, там, і ўсе астатнія складнікі вось менавіта такія традыцыйныя нацыянальныя давесці да ўсіх, ну, скажем так, грамадзян. Пад роспіс, так? Грамадзян Беларусі, да, пад роспіс, здаў іспыт, ўсё там. Ну, гэта насамрэч, прабачу цябе перабіў, але гэта пытанне такое вельмі слушнае і чутлівае ў нашым рэгіёне, бо ёсць, напрыклад, прыклад Латвіі, Эстоніі, там, дзе менавіта іспыт, там, дзе менавіта пад роспіс. Ну, я не пра іспыт, я просто, каб вот людзі спачатку, ну, зразумелі, што ім патрэбна мова, авалодалі мовай, там, адно яны ўжо валодаюць, вот хай другое яшчэ валодаюць, а можа і трэцяй. Каб яны там нарэшце зацікавіліся сваімі продкамі, нешта там культуру, традыцыю, вот беларускасцю пранікліся, а тады з гэтымі людзьмі ўжо, у якіх ёсць нешта нацыянальнае, самасвядомасць, самаідэнтыфікацыя, ўжо з імі спрабаваць фармуляваць нацыянальную ідэю. Ці
гэтага не абавязкова, каб фармуляваць. Ну, па-першае, адразу хочу сказаць, што на маю думку яна яшчэ фармуецца, бо я думаю, што тут мяне пачнуць закідваць памідорамі і казаць, што яна ўжо 200 раз фармуляваная яшчэ ў 19 стагоддзі. Пачнуць закінуць і з другога боку, якія скажуць, а яна нам увогуле не патрэбная. Так. І мой погляд, што ў прынцыпе, калі ты хочаш, каб тут размаўлялі па-беларуску і шанавалі сваю гісторыю, то гэта трэба пачынаць са школы. Калі у нас будзе пачатковая адукацыя на беларускай мове, то моя генерацыя, там, я не ведаю, маіх дзяцей, напрыклад, якія ўжо, на жаль, хутчэй за ўсё не трапяць пад гэтую хвалю, яны проста будуць пастаўлены перад фактам, што ёсць нейкая даволі вялікая колькасць людзей, якія размаўляюць па-беларуску, маюць нейкае уяўленне пра беларускую гісторыю і разуменне таго, што гэта не проста нейкая тэрыторыя зямлі, акрэсленая межамі, в якой жыве нейкае насельніцтва, а гэта Беларусь мае сваю назву, мае свае межы, мае сваё разуменне, што там тут адбывалася, што адбываецца, што будзе адбывацца. Таму адукацыя гэта ў першую чаргу. Дарэчы, нашыя ўсходнія суседзі, калі рабілі працэс русіфікацыі, яны таксама гэта вельмі добра разумелі, калі казалі, што тое, што не даробіць рускі штык, тое даробіць школа і царква. Рускі поп, так, і рускі настаўнік. Таму што гэта было вельмі блізкае, бо былі царкоўна-прыхадскія школы, як бы гэта была адна сістэма. Таму тая ж самая адукацыя можа і тут спрацаваць, калі яна будзе дзяржаўнай палітыкай, і менавіта такім чынам праводзіцца, то тады ўсё магчыма. Калі гэта будзе тое, што ў нас зараз адбываецца, што ў нас міністры камуністы, як бы наша савецкае мінулае, ўжо ніхто ў ім не жыве. Нават нашы ўсходнія суседзі ўжо не жывуць у савецкім мінулым. Яны, канешне, спрабуюць там рабіць нейкія сімулякры, але ж збольшага гэта зусім іншая краіна. А мы ўсё чапляемся за гэтую мінушчыну 70-гадовую, адрынаючы ад сябе там 700-гадовую. Дарэчы, вось проста удакладні, ці дадатак да тваіх слоў пра тое, у якім такім занядбаным стане знаходзіцца беларускасць у Беларусі. Нема такой шырокай адукацыі на беларускай мове, шмат чаго нема. І пад нашымі папярэднімі праграмамі часта з'яўляўся адзін каментар, які гучаў так: галоўная нацыянальная ідэя на сёння захавацца як нацыя. Вось ці можа быць гэта нацыянальнай ідэяй? Можа, чаму? Ці гэта надта ўж так песімістычна, і трэба ў нейкае ўсё-такі светлае будучае глядзець? Гэта можа быць як стратэгія, але трэба глядзець, наколькі яна паспяховая. Калі разглядаеш, ёсць такая штука, як мазгавы штурм, вось накідаць абсалютна ўсе варыянты, што можна рабіць. Канешне, гэта як адзін з варыянтаў. Але калі мы менавіта яго будзем разглядаць, то тады трэба глядзець і плюсы, і мінусы. Плюсы, мы, канешне, тут зачынімся па перыметру, будзем трымаць абарону, усіх, хто падыходзіць і, як у украінцаў, не можа вымовіць слово паляныця, таго адстрэльваць адразу на падыходах, гэта не беларус. Рабіць нейкія тэсты. Як быў недавно гэты прикольны тэст, куда вы меня тянете, я вот эти оладьи картофельные люблю, не расстреливайте. Так? Вось так, дранікі не ведае, як завуцца, значыцца ўжо не беларус. Можна, канешне, але ж пытанне, ці гэта прывядзе да перамогі, ці гэта прывядзе да нейкай, нават не то, што перамогі, якая тут можа быць перамога. Тут можа быць толькі паступовы працэс развіцця, ці прывядзе гэта да развіцця, ці да дэградацыі, ці хаця б вось да статуса-кво. Статус-кво, магчыма, на нейкі час гэтым можна захаваць. Але ж ёсць такая штука, як час, ёсць такая штука, як старэнне, просто-напросто гэтыя носьбіты будуць выміраць, і ўсё. Такім чынам, калі мы хочам пабудаваць касмічную Беларусь, то нам нейкі трэба іншы нацыянальны ідэю слоган шукаць. Патрэбны Ілон Маск, каб пабудаваць касмічную Беларусь. Гэта нацыянальная ідэя твоя? Не моя, гэта я просто з табой палемізую на гэтае пытанне. Вось, нам трэба, не тое, што слоган, я ж кажу, адукацыя і разуменне таго, што людзям в першую чаргу трэба думаць, першую чаргу людзі думаюць пра свой сацыяльны бытавы нейкі аспект. І калі будзе задаволены сацыяльны бытавы аспект плюс адукацыя, тады ёсць магчымасць развіцця. А может тогда из всего, что было сказано, сказать, что национальная идея Беларуси — это все то, что придумал сэр Вашингтон, и только на белорусском языке. Что ты маешь на увазе докладно? Конституцию, эти все вещи. Конституция... Разделение властей, свобода слова, свобода вероисповедания. Все, что они там придумали,
точь-в-точь, но на белорусском языке и здесь. Калі мы кажам про тое, што ёсць гэтыя две Беларусі, адна, якая хоча сабе акадэмічных правовых свабод, грамадскіх свабод, у першую чаргу, другая, якая хоча чарку і шкварку, то яны павінны дзесьці сысціся. Вось дзесьці павінны быць гэты кансэнсус, і тады ў Беларусі з'явіцца максіма 3 зорачкі, літоўская, маю на ўвазе, такая ж самая, дзе будуць на зніжках агуркі з Гішпаніі, не пад 15 рублёва, там, а па 1,5, і адначасова будзе свабода слова. Калі яны сыдуцца, гэтыя інтарэсы, калі мы будзем ставіць інтарэсы грамадскіх свабод у чыстым выглядзе вышэй за інтарэсы сацыяльна-бытавыя, то яны не будуць успрынятыя тымі, для каго гэтыя сацыяльна-бытавыя інтарэсы важнее, чым, ну, скажем так, кілбаса важнее, чым свабода, і наадварот. І вось трэба рабіць так, каб яно сышлося. Гэта інтарэсы гэтых двух галоўных. Там, где сочетается выборная система, свобода слова с хорошей социальной программой. Тогда все, что есть у Швеции, но на белорусском языке. Ну, і калі выбор тычыцца не толькі кілбасы, а тычыцца яшчэ і кандыдатаў, напрыклад, на выбарах. Так. Ну, я глядзеў бы бліжэй да нашых еўрапейскіх прыкладаў, бо ЗША, канешне, яны вельмі класныя ў гэтым сваім памкненні развіваць грамадства, але ўсё-таки нам бліжэй тое, што тут бліжэй. Бо і ментальна, і як бы па гісторыі, таму шведаў ты добра прывёў прыклад. Мы падобныя да іх па вялікім рахунку. Яны на пачатку 19-го, напрыканцы 19-го стагоддзя пілі не менш, чым беларусы па вёсках, я думаю. Але там выйшлі з гэтага пытання. Яны з'язджалі на працу таксама, як і беларусы, бо не было як пракарміцца. Але потым гэта ўсё вярнулася, і у тым ліку дзякуючы дыяспоры. І я, напрыклад, з 17-го года я вельмі ўсцешаны, што я пабачыў у дзеянні гэтую дыяспору, што яна існуе. І ў пэўны момант я ўпэўнены, што яна спрацуе. У тым ліку і дапаможа дабудаваць гэтую нашу нацыянальную ідэю. А у мяне вот со слов Андрэя уже вот так вот намалявалася, вот, что можно коротко сформулировать его нацыянальную ідэю. Это «Жыве Беларусь». Ну, шмат чаму. І таму, што у нас агульная гісторыя падобная да балтаў. Таму я думаю, што вось той шлях развіцця, які ёсць у скандынаўскіх краінах, ён бліжэй за ўсё мне асабіста. І таму, напрыклад, я вось стараюся паўсюль прасоўваць гэтую шведшчыну ў Беларусі. Шведшчына. Это хороший фильм. То есть, короче, в общем, я думал, скандинавшчына, но вот шведшчына, яно лепш гучыць, і лёгка даведацца, ці гэта беларус, ці ён вымавіць. Ты хотел лозунг, вот тебе, за шведшчыну. За шведскую беларусь. Вот мы тут с Максимом, конечно, крыху так прикалываемся, спрабуючы выдзергаць з таго, што тобой сказанага, нейкія такія словы, якія складуцца ў нейкі слоган, але сам ты вот пагаварыўшы, паслухаўшы сябе, паслухаўшы, можа, нас, можа, зараз вот прыйшоў да высновы, якая б нацыянальная ідэя задаволіла і пасавала под Андрэю Стрыжаку? Ну, канешне, я табе зараз фармулёўку не выдам, але калі падводзіць такую, не то, дзяржава шануе гэтыя правы і свабоды, і ў якой у якой ёсць дабрабыт. Вось, гэта тое, што я бачу ў Швецыі, напрыклад. Таму што там асабістыя свабоды вельмі завязаныя з тым, што чалавек мае магчымасць сам нешта прадпрыняць, скажем так, вот ёсць гэтая прадпрыемственнасць у людзей. І асабістыя свабоды таксама вельмі ўплываюць на то, што чалавек мае права сябе ідэнтыфікаваць, як той же швец, як той же беларус. У іх там... Ну, пагадзіся, вот я, в прынцыпе, сфармуляваў... Разумею, што табе вінавіта свабода слова бліжэй за ўсё. З грамадзянскімі свабодамі і свабодамі, так, і правамі і свабодамі. С правами и свободами. Беларусь – это Швеция со знаком качества. Там, ну, за шведщину коротко сформулируем. Мы сможем просунуть у Шенген просто дорогі? Ну так, ён даражэй, канешне, на жаль, але ну, гэта ўжо не пытанне да Еўропы, это пытанне хутчэй да нашых. Лібералізуецца шенгенскае заканадаўства, хаця яно і так для беларусаў зараз вельмі добра. І заходняя мяжа перанясецца так вот на гэты бок. Гэта ўжо іншае пытанне, як гэта ўсё будзе. Ці Беларусь будзе адкрытай для тых і для тых, ці будзе там мяжа, ці будзе штосьці іншае. Але як толькі беларусаў, яны ўжо і так ездзяць па сусвеце, яны бачаць, што гэта такое. Хтосьці пісаў у Фейсбуку недавно, што ўжо няма здзіўлення такога. Я там быў у Брюсселі учора, я там быў у Франкфурце. Ну, быў, ну што тут такого. Гэта не як у 90-х, што трэба было дазвол на выезд прасіць і чакаць.
За беларусаў, якія там шведы са знакам якасці. За ш- Рэалізаваць сваю нацыянальную ідэю і каб былі не горшыя за шведшчыну. Максім Гарунов, Зміцер Лукашенко.